Такое гучнае маўчанне з Валдаю. Вось Кацярына Шульман мяркуе, што нешта там такое незвычайнае адбывалася падчас гэтай двухдзённай сустрэчы паміж Пуцінам і Лукашэнкам. Можа быць, абмяркоўвалі нейкія будучыя планы па ўцёкам на выпадак, калі Расія будзе сапраўды прайграваць Украіне. Як вы лічыце? Ну, думаю, все ж таки про ўцёкі яны там асабліва не разважалі. Хутчэй за ўсё гаворка ішла пра то, як Беларусь будзе выкарыстоўвацца ў далейшай вайне Расіі супраць Украіны. Якія там ёсць варыянты, якія магчымасці. Я думаю, што Лукашенко на гэтых перамовах настойваў на тым, каб удзел быў мінімальны, паколькі ён разумее, чаго чакаць у гэтым выпадку, чым можа скончыцца такая эскалацыя. Ну а што тычыцца Пуціна, я думаю, што ён для сябе вырашыў, калі яшчэ даўно вырашыў, калі такая неабходнасць будзе з расійскага пункта гледжання, я думаю, што яны паспрабуюць Беларусю зноў скарыстацца, тым больш вопыт адпаведны ў іх ёсць, гэта вопыт 2022 году. Я б не выключаў, што там яшчэ ішло абмеркаванне тых прапановаў, якія выказвае Зеленскі. Ён жа нават сам пацвердзіў, што да Расіі будуць данесены новыя украінскія прапановы пра перамовы. Ну і калі Лукашенко сапраўды мае рацыю, і у яго была сустрэча з украінскімі прадстаўнікамі, ён жа пра гэта казаў, дык не трэба выключаць, што і падчас гэтай сустрэчы ён атрымаў нейкія украінскія прапановы і проста павёз іх на Валдай у якасці свайго кшталту паштальёна. Гэтую версію, напрыклад, выказвае нямецкі канал НТВ. Ну я б не выключаў, і сам характар сустрэчы, вось гэтай таямніцы вакол гэтай сустрэчы, тое, што не было ніякай інфармацыі і не было ніякіх фотаздымкаў, не было ніякіх выказванняў. І потом Лукашенко адразу распачаў гэтыя перамовы, потым з'ехаў, і нават не кажуць, куды ён дакладна накіраваўся. Увесь гэты таямнічы характар, ну ён можа сведчыць пра тое, што абмеркаванне было вось такім сур'ёзным і, напэўна, няпростым. Прадстаўнікі Владзіміра Зеленскага на сустрэчы з Аляксандрам Лукашэнкам у Менску маглі намякнуць кіраўніку Беларусі пра нейкі новы ультыматум, пра нейкія новыя свае ўмовы, якія можа Кіеў паставіць перад Менскам? Я думаю, што тое, што мы назіраем апошнім часам, і тыя выказванні, які рабіў Зеленскі зараз, яшчэ і ультыматум, гэта з аднаго боку і псіхалагічная вайна, якую Украіна вядзе супраць рэжыму Лукашэнкі, і досыць паспяхова, трэба сказаць, вядзе. А з іншага боку ім было патрэбна зразумець, у якім стане знаходзіцца Лукашенко, што ён гатовы рабіць, як ён будзе сябе паводзіць. І адпаведную інфармацыю яны атрымалі. Напэўна, у іх ёсць куды больш інфармацыі, чым тая інфармацыя, якой мы валодаем. Па-першае, Украіна ёсць адказ на тры галоўных пытанні. Першае пытанне, што з гэтымі рэтрансляторамі насамрэч было? Які былі гэтыя рэтрансляторы, у якім стане яны зараз знаходзяцца? Гэта першы момант. Другі момант, калі адключыў, дык адключыў Лукашенко сам, альбо ўсё ж такі, трэцяе пытанне, адключыў яшчэ і з дазволу Расіі. Калі адключыў сам насуперак волі Расійскай Федэрацыі, то сапраўды становіцца цікава. Калі ўсё ж такі выканаў гэта пасля перамоваў з Расіяй, са згоды Расіі, гэта трошкі іншая гісторыя. Я думаю, што з адказаў на гэтыя пытанні будзе выбудоўвацца далейшая стратэгія паводзінаў Украіны ў адносінах да Лукашэнкі. Тое, што там хапае рашучасці, гэта відавочна, трэба толькі паглядзець на тыя ўдары, якія яны наносяць па тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Ну яны бачаць, што Лукашенко да эскалацыі не гатовы, што тыя заявы, якія ён робіць, і тыя пагрозы, яны ў прынцыпе пустыя. Іншая справа, калі ты можаш пагражаць, калі сапраўды ты можаш нешта выканаць. А тое, што там Лукашенко кажа пра нейкую новую якасць вайны, ну прабачце, Украіна наносіць удары па сталіцы Расійскай Федэрацыі. Ну і што? Гэта прыводзіць да таго, што гэтая вайна выходзіць на якасна новы ўзровень. Ну хто можа сур'ёзна ўспрымаць словы Лукашэнкі, што праз удары праз нейкім рэтрансляторам раптам вайна выйдзе на якасна новы ўзровень. Што, ядзерная зброя будзе прыменена, альбо арэшнік будзе прыменены. Ну гэта выглядае несур'ёзна. Так што Украіна пабачыла, Лукашенко баіцца эскалацыі, Лукашенко баіцца вайны, Лукашенко гатовы выконваць ультыматумы. Ну калі ён вядзе сябе такім чынам, ну гэта фактычна запрашэнне да далейшага ціску. Я думаю, што сапраўдны украінскі ціск нас яшчэ чакае.
Гэта значыць, што Украіна будзе падвышаць стаўкі, ці гэта значыць, што Лукашенко таксама можа рызыкнуць у нейкі момант, ну і падвысіць таксама стаўкі. Ці ёсць у яго нейкія козыры супраць Кіева, на ваш погляд? Што асабліва ў яго няма, бо ён ведае, што калі ён будзе падвышаць ставкі, калі ён будзе рызыкаваць, калі ён паспрабуе там нанесці нейкія удары па тэрыторыі Украіны, но ён жа атрымаў фактычна адказ гэтымі днямі ад распрацоўніка украінскіх новай украінскай зброі кампаніі Firepoint Дениса Штылермана, які кажа, ну вось у нас ёсць магчымасці, я думаю, што ён не перабольшвае, ёсць магчымасці нанесці такі удар, які сапраўды будзе мець ну вельмі сур'ёзныя наступствы для Беларусі. Да і сам Лукашенко гэта падкрэсліў, ён гэта разумее. Таму я думаю, што ён будзе рабіць усё, каб вось да такой эскалацыі справа не дайшло. Адзінае, што ён можа насапраўды зрабіць у гэтым кантэксце, гэта прасоўваць той наратыв, но пакуль гэтага не адбываецца, што ён сам прыняў гэтае рашэнне. Бо гэтае рашэнне, вось гэтыя паводзіны Лукашэнкі, яны прывялі да таго, што некаторыя заходнія выданні, яны прынамсі гэтае пытанне паднялі. Вось мы так лічылі, што Лукашенко гэта марыянетка, што Лукашенко цалкам выконвае расійскія загады, а вось глядзіце, а вось ён пайшоў на гэты ультыматум. Ну яны проста сыходзяць з таго, што Лукашенко зрабіў гэта сам. Я б не выключаў, што ў яго былі адпаведныя кансультацыі з Расіяй, ну можа яны і без энтузіазму ўспрынялі гэты крок, але пакуль, прынамсі, пакуль не выглядае, што адносіны паміж Мінскам і Масквой апошнім часам істотна сапсаваліся. Атрымоўваецца, што суб'ектнасць Лукашэнкі ў вачах Кіева, ну і Масквы ў нейкім сэнсе падвышаецца. Тым часам у вачах беларусаў, ну, падаецца, што Лукашенко ўжо не такі моцны арэшак, як раней быў, калі ён мог раскідвацца сваімі заявамі, пагрозамі, ультыматумамі на адрес афіцыйнага Кіеву. Цяпер ідзе, дае заднюю, нават сабраўся ў нейкую доўгатэрміновую камандзіроўку і, дарэчы, паляцеў туды, хаця папярэдзіў яшчэ перад тым, як Владзімір Зеленскі аб'явіў, што ультыматум Лукашенка выканаў. Як гэта выглядае, спадар Александр? Ну, разумееце, там просто была ў 22-23 годзе справа іншая, і заходнія краіны яны вельмі сур'ёзна падкрэслівалі, што яны не жадаюць, асабліва еўрапейскія краіны, распаўсюджвання вайны на тэрыторыю Беларусі. Прынамсі ў 22 годзе гэта было. Зараз усё ж такі іншая сітуацыя. Тут вось досыць красамоўна было тое, што еўрапейская і амерыканская рэакцыі на ультыматум Зеленскага, но яна была з еўрапейскага боку, яна была вельмі стрыманая, і ад прадстаўніцы еўрапейскай камісіі, то бок не выказваліся ні ўрады Францыі, ні Германіі, ні Великабрытаніі і іншых краінаў. То бок рэакцыя была прыкладна такая. Ну вось тое, што там адбываецца, тое адбываецца. Мы тут нічога асаблівага не бачым. То бок альбо яны ўпэўнены ў тым, што Лукашенко на эскалацыю не пойдзе, што нічога радыкальнага тут чакаць не трэба, нават калі Украіна будзе наносіць гэтыя удары, альбо яны былі ўпэўнены ў тым, што ўсё з украінскага боку абмяжуецца вось менавіта гэтай псіхалагічнай аперацыі. Ну пытанне адкрытае. Мы ведаем пакуль вельмі мала, каб сур'ёзна на яго адказваць. Калі браць гэтую паездку, якую Лукашенко накіраваўся, ну, выглядае так, што яна была задоўга прапрацаваная, і яму трэба было ўсё ж такі досыць спакойна паехаць. Ну а каб паехаць, трэба, каб і сітуацыя ў Беларусі была больш-менш спакойная. Я думаю, што калі быў нейкі украінскі удар, ну так нікуды б ён паехаць відавочна не змог. Калі сапраўды гэта так, што 25-га, ўжо ў панядзелак, 22-го, прабачце, у панядзелак яны там усё адключылі, то відавочна, што першы крок, які Лукашенко зрабіў, гэта крок па дээскалацыі. Я выконваю галоўнае украінскае патрабаванне, тым самым я раблю ўсё тое, каб удара украінскага не было, каб Украіна не пайшла на эскалацыю, ну а далей ужо буду вырашаць гэтыя пытанні. І з Пуціным, таму і размовы, якія кантакты у яго былі з расійскімі прадстаўнікамі, а потым і гэтыя таемныя перамовы з Пуціным, мы не ведаем, да чаго яны там дамовіліся ці не дамовіліся, ну на дадзены момант відавочна пагрозы удара па тэрыторыі Беларусі няма, ну таму Лукашенко і направіўся ў гэтую камандзіроўку.
Спадар Александр, напэўна, вы заўважылі, што вось гэты ультыматум Зеленскага фактычна падзяліў беларусаў. Прынамсі, у замежжы, у сацыяльных сетках гэта было заўважна на два лагеры, якія трымаліся свае пазіцыі вельмі так моцна. Адныя даказвалі, што Украіна мае поўнае права наносіць удары па тэрыторыі Беларусі па нафтаперапрацоўчым заводам, бо Беларусь суагрэсарка, Лукашенка з'яўляецца марыянеткай Пуціна. Іншыя указваюць на тое, што тут все не так адназначна і больш за тое, што гэта будзе расцэньвацца як агрэсія супраць суверэннай дзяржавы, супраць Рэспублікі Беларусь. Чаму ўвогуле гэта пытанне настолькі востра сапраўды паставіла гэты рубеж паміж рознымі пунктамі гледжання адносна гэтага ультыматуму Владзіміра Зеленскага Александру Лукашэнку? Ну, калі казаць ужо пра агрэсію і іншыя моманты, звязаныя з міжнародным правам, ну, канешне, гэта па меншай меры спрэчная была б акцыя з боку Украіны, але пытанне не ў міжнародным праве. Мы ж бачым, як зараз розныя краіны ставяцца да міжнароднага права. І я думаю, што гэта не той аргумент, які нейкім чынам сур'ёзна ўплывае на тыя ці іншыя рашэнні украінскага ўраду. Мы ж бачым, што яны працуюць супраць Расіі ў розных кропках гэтага свету, нават у Афрыцы. Так што калі яны палічаць патрэбным, яны гэта зробяць і асабліва звяртаць увагу на міжнароднае права не будуць. Што тычыцца рэакцыі беларускай супольнасці па-за межамі, дык яна ў прынцыпе чаканая, і тое, што яна абвостраная, звязаная з тым, што вось зараз на гэтым тыдні абмяркоўваліся пытанні вайны ў адносінах да Беларусі не на тэарэтычным узроўні. Усё, што мы бачылі там з 22-го году, што можа зрабіць полк Каліноўскага, што, напрыклад, пачне адбывацца ў Беларусі, калі беларускія войскі будуць задзейнічаны ў вайне, іншае. Гэта былі ўсё такія тэарэтычныя дыскусіі, дзе было зразумела, пакуль гэты сцэнарый, верагоднасць яго, яны не асабліва верагодныя. Зараз гэта была ўжо абсалютна рэальная гісторыя, і перспектыва таго, што вайна можа перакінуцца на тэрыторыю Беларусі, яна была ўжо вось перад вачыма. І тое, што ў такі момант разгарнулася гэтая дыскусія паміж тымі, хто хоча зрабіць лічыць патрэбным зрабіць усё, каб вайна на тэрыторыю Беларусі не перакінулася, калі галоўная мэта, каб не было вайны на тэрыторыі Беларусі. Гэта людзі з аднаго пункта, яны для сябе вырашылі, што вось мы прыйшлі да таго моманту, калі інтарэсы Украіны і інтарэсы беларускай дэмакратычнай супольнасці ў гэтай вайне не супадаюць. З другога боку, тыя людзі, якія аргументавалі, што Украіна цалкам мае рацыю гэта зрабіць, яны больш сябе атаясамляюць з украінскімі інтарэсамі. Вось нават тая аргументацыя, якую вы прыводзілі ў сюжэце. Гэта ж аргументацыя не наконт таго, што вось з пункта гледжання, што будзе з Беларусю, гэта хутчэй аргументацыя з такога боку, ці мае Украіна, скажем так, маральнае права так дзейнічаць у сённяшніх умовах. Што тычыцца ўсіх гэтых розных пытанняў, ці можа, напрыклад, перанос вайны на тэрыторыю Беларусі прывесці да дэмакратычных зменаў, да нейкіх сур'ёзных станоўчых зменаў у Беларусі, то я магу сказаць, што я прыватнасці стаўлюся да гэтага вельмі, вельмі скептычна.